Беларусы масава палітычна наіўныя цяпер і такімі былі заўсёды і ў 20-м ці штосьці змянілася? Ну, давайте спочатку просто разберемся с терминами. Казаць асобна мы, асобна беларусы, як нейкія звіркі в клетке, напэўна, не зусім логічна. То есть про нашу палітычную культуру, про наш народ мы кажем, про ўсіх про нас. Ну, беларусы молодая нация в палітычным сэнсе, как палітычная нация. Тому мы проходим просто этапы сталення, мне здаецца, это тут нема нічого супер страшного, то вось этап популизма, калі всем заходил там человек, который рассказывает про колгасы, надои там и так далей, альбо потом трёс кулаком, альбо зараз там с вилами проводить ритуалы весновые, там ворушить гной, там цудоўна в плащи. А в 20-м годзе, напэўна, людям хотелось просто такой вось нармальнасці, але адначасова такой наіўнасці, простыя рашэнні складаных пытанняў, і вось таму... Вы прабачце, про 20-й кажаце, так? Я про 20-й кажу, да. Давайте Бабарыкі, феномен Бабарыкі і всей гэтай цудоўнай кампаніі, таму што для мяне гэта все ж таки не гісторыя, в першую чаргу не гісторыя про расійскую нейкую з'яву, але гісторыя про просто масавую палітычную наіўнасць, калі чалавек сказаў, што у вас все будзе хорошо. І людзі такі, клас, все будет хорошо. Что для этого трэба зрабіць? В принципе, вы там сходите, проголосуйте, и у вас все будзе нормально. Вось. І такі этап таксама трэба было прайсці, это этап сталення. Потому что вы ж разумееце, асветніцтва оно не працуе. Ты можаш людзям расказаць мудрыя рэчы, што трэба зрабіць для таго, як не. Трэба все прайсці праз свой досвед, адчуць гэта. І тады людзі, вось все мы пачынаем нешта разумець, потому что на сваіх памылках вучымся. Эвалюцыйны працэс в нейкім сэнсе. Ага. Гэта такая унікальная рыса беларусаў, ці гэта агульнасусветная нейкая тэндэнцыя? Таму што квітнеюць папулісты зараз, Трамп перамог у Злучаных Штатах, у Германіі зараз там набірае папулярнасць. Европа правее, так. Так. Шмат папулістаў. А мы пра сябе кажам, вось мы такі наіўныя. Гэта наша такая... Нацыянальная рыса ці не? Ці не, так. Не, нам складаней, таму што шмат народаў нават у нас па суседству гэтыя все, не ўсе, але частку з гэтых, скажем, балячак, яны пераадолелі яшчэ там 100 гадоў таму. 20-30-е гады там і Польша, і Літва, іншыя краіны мелі сваю дзяржаўнасць. Нават тых, хто быў падняволеныя ў расійскай імперыі, як і мы. І яны праходзілі тады і этапы дыктатураў, і папулізмаў, все гэта прайшлі. Ім, напрыклад, ужо ў 90-е было стартаваць шмат прасцей, таму што быў пласт палітычнай культуры, да якой яны маглі апеляваць. У нас з 90-х все пачалося спачатку, старт. Пашлі-паехалі. І давай набіваць шышкі. І таму мы зараз наганяем, набіваючы гэтыя шышкі, палітычную культуру іншых народаў і вось знаходзімся в тым месцы, у якім знаходзімся. Прабачце, як з'явіліся Орбан, Фіца у тых народаў, якія ўжо 100 гадоў таму набілі гэтыя шышкі? Яны маглі і раней нават набіць, але гісторыя наша па спіралі часта ходзіць. Не па колу, а па спіралі. То бок пра 100 гадоў ізноў Лукашенко? Ага, дзякуй вялікі. Можа быць, з іншым трошкі прозвішчам. Добра. Калі гаварыць пра... Давайте яшчэ вернемся крышачку 20-й год. Вось гэтая наіўнасць палітычная беларусаў. Ці можна абвінаваціць у гэтым, напрыклад, Бабарыка, Калесніка, якія так і сказалі: мы вось тут ўсё у вас будзе добра, вы толькі схадзіце і прагаласуйце. Я не прокурор, каб іх абвінавачваць. З пункту гледжання гісторыка... Народныя трыбуналы будзе рабіць там і разбірацца... Не трэба трыбунал. Папросту вось ваше меркаванне. Я лічу, што гэта вялікая палітычная памылка людзей, которые стартавалі ў палітыцы менавіта вось такого кроку. Наабяцаўшы шмат чаго і пасля, скажем так, не адказаўшы за свае словы. І больш яшчэ цікава, што зараз выйшаўшы Бабарыка зрабіў сваёй фірмовай фразай: «А я не ведаю, а я не памятаю». Это вообще класс. То бок гэта просто в палітыцы зашибись. То бок калі мы ведаем, што палітык это в прынцыпе чалавек, который нешта ведае, так? Таму ён і палітык уласны з часоў там старажытных, калі важак племені гэта той, хто вядзе сваё племя ад калодзежа да калодзежа і тлумачыць, чаму так адбылося, калі там калодзеж мы не знайшлі, і хто в гэтым вінават. А тут у чалавека фірмовая фраза: «Я не помню, я не знаю». Это просто, по-моему, такое палітычнае самазабойство ў нейкім сэнсе. Калі камусьці гэта заходзіць, і
хтосьці лічыць, што праз гэта ён яшчэ можа застацца ў палітыцы, ну, окей, калі А ласка. без барацьбы за ўладу можна застацца ў палітыцы? Вось на прыкладзе Віктара Бабарыка. Ён кажа, што я тады не бароўся і зараз не баруся за ўладу, бо это не першае, што павінен рабіць палітык. Ну, а што тады павінен рабіць палітык? Это да вас пытанне. Ну, это пытанне да Бабарыкі, напэўна, все ж таки. Ну, Слушайте, паслухайце. а калі ён такі вось дрэнны, гэта Бабарыка, навошта за ім выйшлі вось такая вялікая колькасць людзей? Наіўная. Не, ну так... Ну. Пачакай, маё пытанне не да цябе, да спадара Алеся. Ну, калі вось у ім праблемы, чаму тады вось шмат людзей, якія павяліся, выйшлі за яго і пратэставаць на вось гэты грамадскі пратэст? Чаму тады, ну што, такая уж наіўная нацыя? Наглядзіце, па-першае, я не кажу, што ён дрэнны, я не раздаю ацэнак, просто он мяне здзіўляе. Я ж маю права здзіўляцца. Ён мае права не ведаць, а я маю права здзіўляцца. А за ім выйшла шмат цудоўных людзей, шмат маіх сяброў было, яго таксама ў камандзе. Але людзі хацелі нармальнасці. Людзі не хацелі персанажа з віламі, які цэрэбіць ты гной, как бы кожную вясну. І адначасова не хацелі чалавека з громкаговорителем, который водзіць народ па плошчах туды-сюды і не вылазіць з турмаў. Ну, будзем шчырымі. Не хотели люди массово такого президента. Люди хотели нормального, солидного человека в пинжаку, который штосьці спокойно тлумачыць. Але не улічылі, што ягоныя, может быть, варианты вырашэння пытання, якіх насамрэч-то і не было, его ж не было плана этого вырашэння пытання, як узяць уладу. Гэта, ну, не спрацуе, бо кожны чалавек, кожны феномен, кожная з'ява, оно мае нейкі функцыянал, нейкую функцыю. Вось вы прыходзіце к врачу, у вас баліць нага. Так, ну, сегодня вы ж апелевали, здаецца, в эфире, когда я уже подключился там до таких медицинских тем. Давайте про медицинскую тему. Кажется, болит нога. Он скажет, ну, я не в курсе, что у тебя с ногой, чувак. Ну, ты такой классный, нога у тебя замечательная, как бы. Ну, пока здоровья тебе, успехов в жизни и все такое. Ну, мне нагадывает это вот такой подход. То есть с усмешечкой сказать, что, ну, давайте як-нибудь вырулим, но я не ведаю як. Вот. А чему люди проголосовали? Просто у них была... Па-першае, невялікі палітычны досвед. Вы просто палічыце, колькі за гэты час у Польшы тоже, ці Літве, ці ва ўкраіне змянілася і тых дэпутацкіх групаў, і прэм'ераў, прэзідэнтаў, тых кабмінаў. Колькі змянілася, людзей было з чым параўнаць. У беларусаў, ну, не было, на жаль, такого досведу, такого выбора, з чым мы параўноўваем. Ну и, конечно, человек, который позиционирует себя банкиром, он разумеет в экономице, он ни на кого не кричит, он не теребит долгунец, он никого не хочет расстрелять. Ну, конечно, он вызывает некую симпатию. Іншая справа, что адваротны бок, это просто, что человек, ну, разгубился, напевно, он не про политику, может быть, он корифей банковской справы, але, ну, будучи корифеем банковской справы, это ж не обовязково уметь в политику, тем больше в таким складаным регионе, как наш. Тут же ж быць прэзідэнтам, это не як быць прэзідэнтам в Чэхіі ці в Ісландыі, напэўна. Тут складаней трошки. А гэта ў 20-м. А як мы, і на ваш погляд, ці мы змяніліся з 20-го года? Як мы змяніліся з 20-го года? Ці вы бачыце беларусаў усё ж такімі ж наіўнымі? Ну, зноў жа, не беларусаў, нас, усіх, напэўна, калі мы себя лічым беларусамі. Я думаю, што мы працягваем набіваць гэтыя шышкі і працягваем вучыцца, просто што тады быў такі турбоперыяд, калі все адбывалася вельмі хутка. Зараз мы можам паглядзець і на тое, што адбываецца ў суседзяў, на тое, што адбываецца ў Беларусі, в нейкіх момантах адчуць сваю бездапаможнасць, таму што мы разумеем, што мы знаходзімся ў закладніках, у іншых палітыкаў, у которых больш моцныя біткі, которые просто вырашаюць гэтыя пытанні ў нашым рэгіёне. Ну, з іншого боку, есть же феномены і беларускай самаарганізацыі, і беларускай салідарнасці. Людзі разумеюць, што можна рабіць нізавыя рэчы, в прынцыпе, не апелюючы да нейкага такого вот ídola божества в пінжаку, которое назовецца кіраўніком усіх і ўсё. Для меня это важно. Скажите, калі ласка, а вось прапанова, напрыклад, што Мікалая Статкевіча, так, вось вы чыталі ж тое, што ён прапануе, там стварыць корпус добраахвотнікаў з тых, хто ў Польшы. Ну, гэта як адна з прапаноў. А вам як падаецца, што трэба зараз палітыку сказаць беларускаму, ну, зрабіць, каб узяць уладу ў Беларусі? То есть, что... Ну,
Який ён павінен быць той палітык, які нам зараз патрэбны беларусам? Што ён павінен казаць і рабіць, каб узяць уладу? Я думаю, такие рецепты это вельми дорого, да, такие консультации. Я их не даю, это вам до Невзорова, там яшчэ да кагосьці. Наконт Статкевича, ну, калі вы уже яго узгадалі, безумоўна, вот, это гераічны чалавек, асабіста валявы, з хорошымі якасцямі. Але, як сказаў мой адзін добры знаёмы вайсковец недавно, вот, на днях напісаў, што, ну, вот, як заўжды, Статкевич прапанаваў маларэалізуемую шляпу. Ну, і это чалавек, который яго ведае асабіста Статкевича шмат гадоў, яшчэ там з нулевых, там, ці з канца 90-х. Ну, так ёсць, то чалавек сказаў за все хорошее, але як это зрабіць, як бы не зразумела. Статкевича, калі ўжо мы звярнуліся да этого чалавека, его, мне здаецца, некая такая вот непруха весь час з камандай. Алесь, прабачце, я не да Статкевича звярну. Все ж таки крыху з іншага пункту. Давайте я зайду з іншага боку. На якія выклікі зараз павінен адказваць палітык беларускі і шукаць адказы на якія пытанні? Ну, добра, вось давайте з гэтага боку зайдзем. Ну, якія выклікі? Тыя выклікі, якія мы бачым кожны дзень у навінах, то бок свет, які хутка змяняецца, вайсковыя выклікі, то вось зараз размова не проста пра эканоміку, як там падняць нейкія там ставкі, якія павінны быць пенсіі, які павінен быць пенсійны ўзрост, то есть не пра гэта размова-то. А Статкевич я ж згадаў не выпадкова, таму што і чалавек мае мець каманду, ён можа быць асабіста вельмі крутым Чакам Норрисом, да, як Статкевич, але калі ў яго няма каманды, няма арганізацыі, ну а што тады атрымаецца? І гэта беда, на жаль, вот таких людей, як Мікола, тому что, ну, ты можаш быць колькі заўгодна класным чуваком, але калі вокол тебя будзе народная грамада у выглядзе спарыша, там яшчэ кагосьці, ну, преданная жонка з глыбокай павагай да яе, ну, гэта ж не пра палітыку, гэта пра дысідэнцтва. І гэта, напэўна, зноў жа наша агульная, ну, такая беда і трошкі падмена паняццяў, калі мы вельмі часта кажам палітыкі, палітыка, але якая у нас была палітыка апошнія там 20-25 гадоў? Былі дысідэнты, былі цудоўныя людзі, якія выходзілі на плошчу, потом сидзелі ў турме. Не, ну я вас зноўку вяртаю да гэтага пытання. Вы кажаце, гэта ж не пра палітыку. А што пра палітыку тады? Вось што, хто і што пра палітыку? Мне цікава гэта пачуць. У 2026 годзе, яшчэ раз, якія выклікі? Вы там пералічылі пакуль што ваенныя пагрозы і сітуацыю ў свеце. І ўсё? Для Беларусі? Я маю на ўвазе менавіта Беларусь ж. Я ж не кажу пра венгерскіх палітыкаў ці італьянскіх. Так я ж кажу, што я вам не дам рэцэпта. То есть, калі мы в эміграцыі знаходзімся, то якая палітыка можа быць у эміграцыі? Можа быць прадстаўніцтва беларусаў палітычнае перад заходнімі краінамі, тымі, у якіх мы жывем і вымушаны знаходзіцца. Тое, што, уласна, ажыццяўляе офіс Святланы Ціхановскай. Дзякую ёй за гэта. Вось. Але калі мы кажам пра палітыку, ну, які палітык? То есть тут можа в тэорыі, калі звяртацца да гістарычнага досведа, рыхтавацца а-ля там дзедушка Ленін, да, са сваёй баявой арганізацыяй, які в выпадку акна магчымасцяў вернецца ў Беларусь і будзе мець вось гэты штат, свой кадравы резерв людзей, которые будуць браць пошту, телеграф, телефон і все астатняе. Казарма займацца. Вось про такое я кажу. Ось это, ну да, это выклік такі. Калі, напрыклад, раптам памяняецца сітуацыя, напрыклад, Зеленскі, там Польша, Літва, напрыклад, войдуць у фазу вострага канфлікту з Беларусю. Я ж не ведаю, як будзе, но раптам так будзе. Хто тады з беларусаў, што будзе рабіць з палітычнага крыла? Ну, это вялікае пытанне. Але я просто про тое, што чалавек можа быць колькі заўгодна цудоўным, але яго мае быць нейкая структура. І не просто структура менеджераў, которые будуць займацца яго піарам, і займацца дакументазваротам, але і баявая арганізацыя. Калі мы кажам про гістарычны выключны досвед і удалы досвед бальшавікоў у тады вот у 17-м годзе. Яны ж таксама былі выкінуты на ўзбочыну жыцця, нікому не патрэбныя. Яны былі раскіданыя па эміграцыі, пра них все забыліся. Боже мой, першая сусветная вайна ідзе, фронт туды-сюды рухаецца. Але яны захавалі вот гэтае ядро, яны захавалі ідэю і захавалі вот эту вот волю да ўлады у сваіх кіраўнікоў, которые вернуліся і взяли ўладу собственно. То бок з гісторыі беларусам лепш за ўсё арыентавацца, беларусам, якія хацяць прыйсці да ўлады ў Беларусі і стыля, лепш за ўсё арыентавацца на бальшавікоў расійскіх. Ну, правильно разумею? Ну, на іх метады. На іх метады, ну, не на іх там асабістае жыццё, не на тое, як яны чысцілі зубы па Не, я маю на ўвазе на іх палітычныя метады, так?
У них была одна важная рэч, яны былі прагматыкамі і яны мыслілі катэгорыямі ну партыі да, партыя пасля стала посмешищем, потому что это стало сборище дедов, которые мочатся под себя там 80-е годы, але тады партыя это была реально структура, это вельмі важно, это сапраўды важно, як ты не назови, партыя, царква, як заўгодна, то бок менавіта супольнасць солідарная людзей, которые готовы і ахвяраваць і в тым ліку і забіваць кагосьці іншага. Ось. І гэта было важна, і яны вось акурат вскочили с этой сваёй партыі. Можна я прабачце, вы не лічыце адзінай умовай, вось насамрэч важнай умовай, гэта гатоўнасць ахвяраваць і кагосьці забіваць. Адзінай умовай на сённяшні момант, каб ўсё ж такі захапіць, прабачце, іншага слова не падбяру, захапіць уладу ў Беларусі. Вось гэта менавіта гатоўнасць ахвяраваць сабой і гатоўнасць забіваць. Гэта адзіная важнейшая умова, не? Таму ж салідарнасці ў нас вон. На жаль, так, тому что трэба прымаць жорсткія рашэнні і як бы ну я ж не кажу нейкіх рэцэптаў, я арыентуюся на гістарычны досвед, у каго што атрымалася, у каго не атрымалася. Калі это просто будзе беларусаў, ведаеце, вельмі добра заўжды з ахвярнасцю. Вот самим пайсці ў турму, самим сябе закатаць, сидзець там мільён лет і да пасінення, ну на здароўе. Але тут же ж пытанне і пра палітычны гвалт у два бакі і быццё гатовым да прыняць на свой рахунак і в тым ліку прымяніць, скажем так, гэтыя метады супраць свайго ворага. Ну вось такі прагматызм, такі рэалізм вось гэты палітычны. Зноў жа, я не ведаю, як яно будзе працаваць, але мне здаецца, што вось гэтыя байкі з радыё Свабоды пра то, што а давайте узгадаем, як было в польскай салідарнасці, давайте вось як было в Чехіі падчас рэвалюцыі, каждый выйшаў са званочкам. Это не будзе працаваць зараз. Я не ведаю, як будзе, але ну вось іх так ужо напэўна не будзе. У гэтую гаду мы двойчы просто не зойдзем. Я вельмі так бы насцярожаны ў гэтым, да этого ставлюся да такіх вось прагнозаў. Вот. Зразумела. Падаецца, што ў гэтым этэры, прабачце, калі я памыляюся, ну ніхто не гатовы забіваць людзей ці ахвяраваць сабой сваім жыццём. Ці я памыляюся? Не, так ёсць. Ну, тады у нас тады іншы шлях. Іншы шлях – гэта еўрапейскі шлях. Вось пра тое, на каго нам зараз арыентавацца і спадзявацца, падаецца, што самастойна вярнуць уладу не атрымоўваецца вось зараз. Так? І мы... Ці мы чакаем нейкага цуду, ці акно магчымасці, вакенца магчымасцей. Некаторыя чакаюць, што вось можа нас выратуе Еўропа ці Злучаныя Штаты. Вось зараз спадзяюцца на Злучаныя Штаты і Трампа. І вось там сакавік, красавік, у якой вакенцы можна партрэт Лукашэнку запіхнуць. І вось такое пытанне да вас. Вось гэтае жаданне, каб нас выратавала Еўропа, Злучаныя Штаты. Ці гэта таксама прадоўжанне гэтай наіўнасці? Таму што ў Злучаных Штатах і ў Еўропе зараз таксама, як я ўжо казала, людзі галасуюць за папулістаў. І сёння, хаця вопыт змены вось такой палітычнай улады ўжо быў, людзі больш дасведчаныя, але ж там зараз галасуюць за папулістаў. Так на каго нам спадзявацца і ці не наіўнасць гэта спадзявацца на Злучаныя Штаты, на Еўропу у вось дасягнення нашых мэтаў? Ну, спадзявацца трэба на сітуацыю, я думаю, першае, і бачыць, хто будзе тваім саюзнікам у гэтай сітуацыі. Шукаць саюзнікаў, весці адпаведныя перамовы, то бок, напрыклад, тая ж БВА, структура беларускай вызвольнай арміі, наколькі я разумею, прынамсі, наколькі я чуў, наведуць нейкія перамовы там пра нейкія супольныя праекты. Это не пра той этот міфічны корпус, который Статкевич хоча фармаваць. Колькі там корпус? Под 50 тысяч повинен быть, когда это общевойсковой. Вообще не уяўляю сюды. Ну, до любого окна магчымасцяў, зразумела, трэба падысці з нечым. Калі просто есть окно магчымасцяў, а ты сидишь дома в трусах, да, перед компьютером, ну то и что ты будешь рабіць? Будешь назирать за этим окном магчымасцяў? Ну класс. Может там сквозняк будет с этого окна. Я не знаю. То бок, ну, для любой ситуации трэба рыхтавацца, і мы можем казаць, што там Европа наш союзнік, США наш союзнік, безумоўна, гэта наши союзнікі, але якім яны будуць бачыць нас? Калі мы со свайго боку просто такая пассіўная матерія, да, то, ну, які будзе наш лёс тады?
Слушайте, Олесь, я Напэўна- на працягу ўсяго эфіра вас і пытаю про это. То бок вы кажаце, так, гэта не пра палітыку, гэта там нейкія фантазіі, гэта яшчэ нешта. А як трэба? А вы кажаце, як Бабарыка, я не знаю. Ну вы ж так, ну я не знаю. Вы кажаце, Я большевики, ж не брал у іх отказности было у там. Бабарыки. Я вам приводжу приклады, а вы меня выводите на некие такие отказы, которые сразу светят парой криминальных артикулов черговых, да? А так-то вы не А так у криминальный. вас, конечно, не. Ну. Няма А нічого. так-то не меня- террорист. Да, я коллекцию свою не спешу пополнять пока что. Ну, просто, разумеете, вы ж про историю, да, про историчный досвід. И мне здається, что... Як вам сказать? Мы знаходимся в неким сенсе в полоне такой декларативности. Мы белорусы, мы держава, вот у нас есть свой стяг. Вот это вот помылки БНР, класс, зашибись. Ну, БНР больше не треба. Больше никому не треба свідчити, что мы белорусы. Треба практичные кроки. Тому я вам и узгадал этих большевиков, которые просто были, ну, прагматиками и в неким сенсе такими великими циниками. Ну, як в неким сенсі, в прямому сенсі, великими циниками. І, може бути, нам, це просто я накидываю на керунок подумати, може бути, нам, белорусам, не хапає этого такого здорового цинизма політичного, так? Тобто здорового політичного цинизма, эгоизма, что ось... Ведаеце, я што думаю на гэты конт, то што мы неяк так аднабока глядзім на гэтую сітуацыю. Мы прыводзім для сябе прыклад бальшавікоў і так далее, але гістарычны кантэкст быў зусім іншы. І не трэба забывацца на тое, што Лукашенко, лукашызм і лукашызмы ўвогуле дыктатары, яны ж таксама вучацца на памылках. І не было такой жэсці пры цары. Ну не было такой, ну... Так, 905 год, там мы памятаем і крывавыя там праванядзелі і так далее. Але так, як зараз пры лукашызме ці пуцінізме, ну такога не было, таму што яны добра разумеюць, чым это ўсё можа скончыцца, не? І таму мы нібыта такія, ну што, мы не гатовыя да ахвяр, але мы не ўлічваем узровень дзікасці і вось, як то кажуць, жестокі, як будзе па-беларуску, жестокасці гэтага рэжыму, цынізму гэтага рэжыму мы не ўлічваем, таму што на любое, што б ты там не вякнуў, табе адразу 5 гадоў мінімум у плечы. Вось выйдзі і вякні, скажы, трэба, давайте, хлопцы, збярэм тут што-небудзь такое, як полк Каліноўскага, толькі ў Гомельскай обласці. Ну, это расстрэльная статья. Мы это чамусьці не ўлічваем, мы ўсё там чакаем ахвяр ад сябе і не думаем, што Лукашенко это ўжо такі полпот у квадраце. Ну, час змяніўся, это ж пытанне тотального контролю, просто якого тэхнічна немагчыма было забяспечыць у Расійскай імперіі, Конечно, про то и кажу. Ты с каторги мог пешком просто уйти куда-нибудь и все, и ушел, и зник, знайшовся в Швейцарии. Ну, час, безумоўна, іншы. Я ж не кажу пра стварэнне нейкіх там фармаванняў у Гомельскай обласці зараз, божа упасі. Просто я яшчэ раз нагалошваю, што калі мы хочам быць просто вызваленымі, што прыйдзе Трамп, да, Трамп помоги, да, і он прыйдзе там разбомбіць все, што трэба. І мы на цягнічку просто заедзем праз Кузніцу назад, там, праз Гродно, Мінск поедзем. Ось. Ну, вы сабе такі варыянт уяўляеце? Я ўжо свае варыянты тут выказваў, мяне захейцілі за іх. Наконт цынізма можна яшчэ пытанне. Цынізм гэта ж і гатоўнасць ісці на здзелкі з д'яблом, ну, на такія непрыемныя кампрамісы. Вось, напрыклад, вызваленне палітвязняў за легітымізацыяй Лукашэнкі. І, як у нас кажуць, гандаль палітвязнямі. Гэта цынізм, так? Ці гатовыя мы на такое? Таму што ў нас у грамадстве вялікая дыскусія на ўзроўні каштоўнасці, ў першую чаргу, ў гэтым месцы. Таму што вось гандаль палітвязнямі, але ж гэта цынізм. Нам трэба вызваляць людзей, але ж гэта легітымізацыя Лукашэнкі. Вам улада ці каштоўнасці? Так, гэта прагматычны падход. Вось вам такі падход падабаецца? Ну, вызваляць палітвязня ў любым выпадку трэба, это раз. А па-другое, што гандаль палітвязнямі і абмен палоннымі ідзе паміж любымі непрымірымымі праціўнікамі ў любым канфлікце. То бок Пуцін з Зеленскім таксама мяняюцца закладнікамі, вайсковапалоннымі па розных схемах там. І гэта нармальна. Это нармальна, калі варагуючыя стороны на фронте, яны аб'яўляюць нейкі час, калі ты можаш забраць сваіх трупаў, а мы можам забраць сваіх трупаў. Бо это людзі, мы вот адзін аднаго забіваем, пасля мы па рацыі дамаўляемся,
хто што ідзе і што робіць, хто чыіх трупаў забірае, напрыклад, альбо хто мяняецца якімі палонамі. Это нормально, мы не можем ненавидеть своего оппонента, але некие сделки, як это не, может быть, дико не гучыць, мы з ім робім, мы ведем некие перамовы, мы люди, мы можем домаўляться. Вось. Так бывает. Ну, а просто займать некие непримиримые позиции, ну, можно, напэўна, калі у вас есть такі ресурс. Каб быць непримиримым, трэба мець вялікі ресурс. Якога у нас няма, так? Ну, так. І абмен палонамі, вось як у нас зараз адзін з каментатараў нашых вожак патрыёт нагадвае, абмен палонамі гэта калі у нас ёсць палонныя, у нас няма палонных, у нас няма рэсурсу, мы не можам нічога абменьваць. Мы абменьваем зараз легітымнасць Лукашэнкі на палітвязняў. І нават не мы, краіны, у якіх ёсць нейкі рэсурс. Мы тут такі аб'ект. Ну да, то есть это ж не Тихановская садится и меняется с Лукашенко кимсти. Она может быть дорадчым органом у этих заходних политиков, которые уже ведут перемовы. Разумеете? Ну, и так это белорусское представительство фактично при заходних политиках, а не самостойный президент, и вот два президента поміж собой файтятся. Это іншая ситуация. Тут яшчэ прыгадаць тых самых бальшавікоў, якія ішлі на сделкі. Іх было сотні сделак і з тымі, і з тымі, і з тымі, і з тымі, а як дайшлі да ўлады, всех расстралялі, все нормально. Ну, то бок, вось прагматызм, калі ласка. І з тымі сделкай, там руку паціснуў, і там паціснуў. А, все, ўлада до стенки. Ну, есть хорошее понятие рация стану, то бок это рация той ситуации конкретной, где ты находишься. И коли ты нормальный человек, просто с головой все нормально, ты разумеешь эту рацию стану, коли что ты можешь робить. Ну, а калі ты фанатык, ну, напэўна, тады ты просто б'ешся галавой аб стенку і цудоўна себе адчуваеш. Давайте да практычнай частцы. Вось як нам пазбавіцца ад гэтай палітычнай наіўнасці? Вось давайте так, каб гэта было практычна, 2-3 такія лайфхакі. Як пазбавіцца ад палітычнай наіўнасці? З чаго пачаць? О, боже мой, задавать людям неудобные пытания, потому что мне сдается, ну, вы журналисты, вы профи, мне сдается, это аккурат ваша стезя. Коли у нас есть политикум, те люди, которые позиционуют, принамсі, себя як политики, ну, начинать задавать им, нарешті, незручные пытания в тех же интервью, пытаться про конкретные ходы, про конкретные, там, что вы будете робіць, а чаму вы тады сказали гэта, чаму вы тады зрабілі так, то бок выводзіць популіста, собственно, на популізм, а не просто як у вас здароўе, як вы себе адчуваеце і там котов любіце ці собак. Ну, мне здаецца, ну, гэта важна. Ну, гэта нам быў такі пас. Вось. Ну, а людям, ну, як это, глядзіце по плодах, глядзіце по камандзе, мне здаецца, таксама вельмі важная рэч, што калі ну, вось характэрная рыса популістаў, ну, як мне здаецца, яны з'ядаюць вакол сябе такое актыўнае, то бок яны выводзяць вакол сябе такі чалавечы матэрыял вельмі нізкага гатунку, тых, хто гатовы толькі слухацца і выконваць. І ўрэшце такі чалавек застаецца адзін, як перст. Вось. Ну, Окей. Першае, задаваць незручныя пытанні. Палітыка. Першае, палітыка. Задаваць незручныя пытанні, крытыкаваць, смяяцца і в тым ліку глядзець, як чалавек рэагуе на гэтую крытыку і на гумар у бок сябе. Таму што калі чалавек, напрыклад, не церпіць іронію ў свой бок, ну, значыць, у него нейкія там свае асаблівасці развіцця і... Ну, пажартуйце з Трампам. Ну, а Марыю Калеснікаву не будзем в такім выпадку задаваць пытанняў. Чаму? Ёй задаюць пытанні, і яна... Яна не палітык. Вось і ўсё, яна... Ну, добра, окей. Спрыгнула. Хто у нас добра адвечае на крытыку, жартуе, у нас Ідрак Мірзалізадэ наступны прэзідэнт, так? Прабачце, окей. А то задаваць незручныя пытанні, крытыкаваць, жартаваць, глядзець на рэакцыю. І трэцяе? Як пазбавіцца ад палітычнай наіўнасці? А хто вакол? Глядзець на каманду, хто круціцца вакол чалавека. Калі сам сабой гэта вельмі харызматычны, класны, разумны дзядзька, але вакол яго альбо пуста, альбо нейкія дегенераты, которые ему паперкі носяць, ну, тады это папуліст, і гэта будзе беда для ўсіх. Мне так здаецца. Добра. Чалавек павінен умець сацыяльныя сувязі і гуртаваць вакол сябе цікавых людзей, которые, калі што, будуць другім нумарам. Гэта таксама вельмі важна. Калі з ім нешта здарыцца,
тромб отвалится, альбо там его заб'е нейкі там снайпер, что за угодно. У яго мае быць другі нумар, который прыйдзе і будзе працягваць гэтую справу. Мне так здаецца. Добра, так, зразумела. Дзякую вам вялікі, Алесь, за размову. Дзякую вам. Дзякую вам. Кажуць, патапіў Пракоп'ева. Патапіў. Ну, пішуць рознае тут. Так. Дзякую за ваш час, Алесь. Да сустрэчы. Дзякую вам, добрага дня.